Да іншых тэм. Надзвычайнае здарэнне на гродзенскім шклозаводзе. Сёння ноччу на пульт дзяжурнага МНС паступіла паведамленне аб разгерметызацыі печы, дзе знаходзілася шкляная маса. Каля 5 тонн вылілася. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Такая надзвычайная сітуацыя на гродзенскім шклозаводзе адбылася ўпершыню. Хуткая рэакцыя работнікаў дазволіла ліквідаваць здарэнне без сур'ёзных наступстваў і чалавечых ахвяр. Змена супрацоўнікаў самастойна пакінула памяшканне, і за справу адразу ўзяліся выратавальнікі. Як стала вядома, на момант аварыі ў печы знаходзілася 80 тонн расплаўленага шкла, 5 тонн шкламасы вылілася ў цэх. Цяпер на месцы працуе спецыяльная камісія, якая і назаве дакладную прычыну здарэння. На гэты момант работа цеха пракатнага шкла и вытворчасць бутэлек прыпынена. Для предотвращения растекания стеклянной массы бойцы МЧС охлаждали ее водой от периферии к центру. Обслуживающий персонал покинул зону инцидента самостоятельно, пострадавших людей нет. Электронным даведнікам карыстаецца ўсё большая колькасць людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Такі сайт запрацаваў з мая мінулага года. Праграма «Падказка» утрымлівае найбольш папулярныя аб'екты інфраструктуры горада, абсталяваныя элементамі безбар'ернага асяроддзя.